Калі вы думаеце, што падарожжа па Беларусі гэта толькі Мінск, Брэст ці Гродна, вы моцна памыляецеся. Гомель – другі па велічыні горад краіны, які называюць паўднёвай сталіцай. А турысты дывяцца яго маштабам і схаваным дворыкам. Прывітанне, сябры! Прывітанне! Сёння мы адпраўляемся ў невялікае падарожжа па Гомельскай вобласці. Нас чакаюць старадаўнія палацы, унесённыя ў спіс ЮНЕСКО, узрушаючыя набярэжныя, казачныя скульптуры і самае галоўнае крыніцы, якія вылечваюць. Спрачаемся! Вы не чакалі, што Гомельская вобласць настолькі крутая? Пагнали! Выехалі мы пазней, чым збіраліся. У планах было заехаць у вёску Чорная, а потым у горад Рэчыца. Але жыццё, як звычайна, унесла свае карэктывы. Забегаючы наперад, скажу, што ў Рэчыцу мы не паспелі, таму што было ўжо занадта позна ехаць, і мы вырашылі туды з'ездзіць другім разам. А пакуль едзем у вёску Чорная, да якой 310 кіламетраў. Не вельмі добрая дарога. Дрэнная, я бы так. Дрэнная, да. Па дарозе нам сустрэлася група вось такіх таварышаў. Наведваюць нейкіх фэнтазі персанажаў. Не ведаю, што гэта за інсталяцыя, але выглядае трохі жахліва. У прыцемках, калі не ведаеш пра іх і праходзіш міма, то можна не слаба спалохацца. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Испугались? Обосрался. 3,5 гадзіны і мы на месцы. Вёска сустракае нас вялікай колькасцю машкары. Але гэта нас не палохае, і мы адпраўляемся да крыніц. Тут, сярод густога лесу, схаваны две крыніцы. Крыніца Пакроўская і крыніца Святой Матроны Маскоўскай. Давайте разам акунемся ў гэтую неверагодную атмасферу і пякучую ваду святых крыніц. Раней у вёсцы стаяў драўляны храм Пакрыва Божай Маці. Пры гэтым першая пабудова храма адносіцца да 12 стагоддзя. Цяпер на месцы храма устаноўлены гранітны крыж. Па легендзе, калі ў чарговы раз храм згарэў, то яго не сталі аднаўляць, бо з-пад алтара пачала біць крыніца святой вады. Вада расцякалася па схіле, пакуль не з'явіўся чалавек, які вывеў гэтую крыніцу ў 2 калодзежы. Сярод мясцовых жыхароў крыніцу называюць пад царквой. Па сваіх фізычных характарыстыках вада ў абедзвюх студнях аднолькавая. Сярод вернікаў лічыцца гаючай, пры гэтым вада з розных крыніц аказвае рознае ўдзеянне на арганізм. Такім чынам, настрой максімальны, гатовы да ледзяной вады і духоўнай перазагрузкі. Падыходзім да купеляў, а яны зачыненыя. Але мы не здаемся. На дзвярах мясцовай царкоўнай крамы знайшлі запаведны нумар, тэлефануем. І тут на сцэну выходзіць наш фінальны босс. Прыйшла жанчына. Скажем так, узровень гасціннасці быў недзе ў раёне абсалютнага нуля. Замест цёплага прывітання мы атрымалі агрэсіўны маркетынг. Нам з парога пачалі вельмі настойліва уцюхваць свечкі. Калі мы ветліва адмовіліся, атмасфера распалілася. У нейкі момант я рэальна падумаў: ну ўсё, зараз нас проста разгарнуць за непапарадкаванне. Місія правалена. Але замест выгнання нас чакала выхаваўчая размова. Мы з палёгкай выдухнулі, пакінулі ўвесь гэты дзіўны вайб за парогам і пайшлі за тым, дзеля чаго прыехалі. Шчыра, ледзяная вада моментальна змыла ўсю напругу. Гэта было магутна і на 100% каштавала ўсіх перашкод. Першай мы наведалі купель блажэннай старыцы Матроны Маскоўскай.
да якой звяртаюцца за дапамогай і суцяшэннем. Потым перабраліся ў купель Пакрыва Пресвятой Багародзіцы. Тут, ля гэтай вады, людзі адчуваюць асаблівую падтрымку і надзею. Акунуцца ў купель значыць ачысціць цела і душу. Прырода тут частка святыні. Кожная кропля, кожны ліст, кожны прамень сонца нагадваюць. Свет поўны прыгажосці і ласкі. Спыніцеся, удахніце гэтае паветра, прыслухайцеся да цішыні, яна гаворыць з намі на мове душы. Калі будзеце ў рэчыцкім раёне, абавязкова зазірніце сюды. Не дзеля галачкі на карце, а дзеля сябе саміх. Батарэйка заражана на 100%. Дзякуй крыніцам за гэтую магію. Садзімся ў машыну, наперадзе нас чакае Гомель. А пакуль мы ў дарозе, адкрываю рубрыку «Хвілінка гісторыі». Гісторыя горада пачалася яшчэ 5, 4, 15, 10. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Гісторыя горада пачалася яшчэ 4-5 тысяч гадоў таму. Ёсць папулярная легенда, што назва горада пайшла з таго, што нехта з вады крычаў: Гомель! Гомель! Але гэта толькі міф. Многія даследчыкі зыходзяцца ў меркаванні, што сваё звучнае імя горад атрымаў ад Раўчука Гамеюк. У летапісах горад упершыню згадваецца ў 1142 годзе, як бачнае памежнае селішча. Але археолагі ўпэўнены, што Гомель значна старэйшы. Каля помніку Румянцаву навукоўцы знайшлі апрацаваную уручную костку шарсцістага насарога. А гэтыя жывёлы вымерлі амаль 15 тысяч гадоў таму. У 12-13 стагоддзях на правым беразе Сожа стаяў дзяцінец старажытнага Гомея. Горад багацеў, дзякуючы гандлю з Кіевам і Смаленскам. У 1329 годзе яго разрабавалі мангола-татары, а ў сярэдзіне 14 стагоддзя князь Альгерд вызваліў гэтыя землі. Гомель стаў важнай крэпасцю Вялікага княства Літоўскага. Горад перажыў Лівонскую вайну і паўстанне Хмяльніцкага, кожны раз гартаючыся і паўстаючы з попелу. Ну ўсё, сябры, гістарычную паўзу аб'яўляю зачыненай. Мозг прапампавалі, а мы тым часам паволі дабраліся да нашага часовага прытулку. Мы на месцы. І калі сапраўды, выціснуты проста як лімон. Хутка перакусілі бутарамі і прынялі стратэгічнае рашэнне. Сёння ніякіх вылазак у горад. Проста адпачываем і прыходзім у сябе. Зараз толькі прагуляемся ў краму, возьмем што-небудзь на сніданак. О, вот тесто. Вот тут должно что-то быть. Тесто? Вон творож, вон есть. О! Вітання, сябры! Добрай раніцы! Новы дзень пачынаецца! І ўсё новае наша. Выдатна адпачылі і на ўсе 100% гатовы да новых прыгод. Каб канчаткова прачнуцца і зарадзіцца бадзёрасцю, адпраўляемся ў сапраўдны аазіс прама пасярод гарадскога бетону. Шчыра, калі я гугліў гэтае месца перад паездкай, інтэрнэт выдаў мне фоткі 13-гадовай даўніны. Ну, такое. Наогул не ўразіла. Ехалі туды без асобых чаканняў, але тое, што мы ўбачылі ўжывую, гэта проста разрыў шаблонаў. У рэальнасці места аказалася нерэальна прыгожым і атмасферным. Мы ўвогуле не чакалі, што тут будзе настолькі круто. Всем привет. Всем привет. Пойдем поглядим. Красота, птички поют, щебечут. Ну, воздух свежайший.
Прохладненько. Па легендзе, да рэвалюцыі тут быў мужчынскі манастыр, а крыніца месцам паломніцтва. Яна захавалася да нашых дзён як прытулак ад гарадской мітусні і, як кажуць, валодае гаючымі уласцівасцямі. У тым ліку дапамагае пры хваробах печані. У купелі нас чакае прахалодная вада, асвечаная стагоддзямі. Па старажытным звычаі акунемся, каб ачысціць цела і душу, адчуць прыліў сіл и почать день с особливым настроем. Четко определить, зачем вы сюда пришли. Имеет нательный крест. Женщинам совершают купание только в чистые дни. Погружаются в воду с головой 3 раза со словами «Во имя Отца, Сына и Святого Духа». Хорошо, будем выполнять, как скажете. Ну что, пришли мы с купели, очень понравилось, вообще супер место. Приходите сюда обязательно. Казанской Божьей Матери. На открытом воздухе. Да, вообще место шикарное, птички Солнышко, поют. вы ходите, на вас солнышко красота. светит, ласкает вас лучами. Ну, Просто купель сказка. открытая. Да, впереди камыши с капельками росы. Ой, вообще волшебно, просто волшебно. Да, так что окунулись и поедем сейчас позавтракаем и пойдем в город. У нас тоже интересный день. Не переключайтесь. Ну, погнали. Наверное, в прошлой жизни был лев, да? Спачатку бадзёрлівая купель, каб прачнуцца, а затым гарачы кава і ідэальны сняданак для настрою. Зарадзіліся па поўнай, апранаем самыя зручныя красоўкі і адпраўляемся даследаваць вулачкі горада. У 1873 годзе праз горад правялі лібава-роменскую чыгунку. І Гомель з сялянскага паселішча рэзка ператварыўся ў важнейшы гандлёвы вузел. Менавіта з чыгуначнага вакзала, будынак якога быў адбудаваны нанава ў 1948 годзе, мы і пачнем наша знаёмства з горадам. Калі вы прыехалі сюды без настрою, проста прысядзьце на гэтую вялізку. Чамаданны настрой забяспечаны. Гомель – гэта горад, які любіць скульптуры. Яны тут на кожным кроку і ў кожнай свой характар. Вось знакаміты фонтан Буслы. Буслы, якія лунаюць над горадам, сімвалізуюць беларускае палессе. А вось мы ідзем па вуліцы Прывакзальнай, сустракаем Ваньку-Устаньку. Колькі б жыццё не спрабавала выпусціць, галоўнае заўсёды паднімацца назад. Тут можна адчуць сябе папялушкай. Горад поўны сюрпрызаў. Цяпер мы ўсе ўмеем фатаграфаваць. А вось раней гэта было дадзена не кожнаму. І калі вы думаеце, куды б заскочыць за порцыяй натхнення, лавіце крутую лакацыю ў свой маршрут. Абавязкова захоўвайце каардынаты, вуліца Камунараў 7. Менавіта тут схаваўся першы ва ўсей Беларусі музей гісторыі друку і фатаграфіі. Гэта проста рай для візуалаў і аматараў гісторыі. У калекцыі сабрана больш за 500 унікальных артэфактаў.
Вы на свае вочы зможаце разгледзець легендарныя камеры, тыя самыя вінтажныя лейка і нашы родныя олдскульныя зеніты. Але ведаеце, што мяне рэальна ўразіла? Сапраўдны мікраскапічны шпіёнскі фотоапарат. Яго сабралі ў Японіі па сакрэтнай замове амерыканскіх і брытанскіх спецслужбаў. Чысты Джеймс Бонд. Уяўляеце? Бонд. Джеймс Бонд. Апроч тэхнікі, тут мора атмасферных дэталяў. Можна заліпнуць на старыя здымкі і фотоальбомы, паразглядаць вінтажныя аксесуары, рэтра-кнігі і нават убачыць асабістыя рэчы топавых фотографаў мінулага. Асабліва ўраджвае фота кексголемскага палка, зробленае ў 1903 годзе, якое захоўвалася ў музеі некалькі гадоў. Цяпер тут вісіць копія. У кадры увесь асабісты склад палка, каля 1250 чалавек, 25 шэрэгаў, па 50 салдат і афіцэраў. Музей паглядзелі, рухаемся далей, на вуліцу Савецкую. Гэта галоўная артэрыя Гомеля, яго парадная вітрына з раскошнай архітэктурай. Напрыклад, тут знаходзіцца руска-азіяцкі банк. Калі вы паднімеце вочы да неба, то зможаце знайсці на фасадзе постаць бога прадпрынімальніцтва Меркурыя. З моманту пабудовы ў 1910-1912 гадах аб'ект светла-зелёнага колеру ў стылі мадэрн заўсёды выкарыстоўвалі банкаўскія установы. Мабыць, адным з самых фатаграфаваных лічыцца прыбытковы дом купца Лейбы Маянца. Гэта сапраўды партал у канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Стромкі мур з чырвонай цэглы, ляпніна, эклектыка і выразныя фасады. Будынак выглядае так, быццам сышоў з дарэвалюцыйнай паштоўкі. Забудьце пра сумныя маршруты літарай Г. Скрыжаванне савецкай камунараў і Лангэ, і тут знаходзіцца знакаміты гомельскі дыяганальны пешаходны пераход. Зялёнае святло. Пайшлі рэзаць вуглы. Адчуванне, быццам парушаеш правілы, але насамрэч ты проста рухаешся па самай правільнай і кароткай траекторыі. Ідэальна для тых, хто шануе свой час і кахае нестандартныя шляхі. Ну а мы, зрэзаўшы вугал, адпраўляемся далей за новымі ўраджаннямі. Гомельскі абласны драматычны тэатр. Гэта сапраўды антычны храм мастацтва пасярод сучаснага беларускага горада. Велізарныя класічныя калоны, строгая сіметрыя, а зверху за намі назірае багіня Мельпамена з лаўровым вянком у руках. А ў скверы, які непасрэдна прылягае да будынка тэатра, размешчаны помнік Кірыле Тураўскаму, Залатавусту Белай Русі, знакамітаму мысляру і прапаведніку. Яго літаратурная і тэалагічная спадчына аказала фундаментальны ўплыў на развіццё кніжнасці і духоўнай культуры ўсходніх славян. А яшчэ побач знаходзіцца памятны знак гарадам-пабрацімам Гомеля. На ім пазначаны кірункі і адлегласці да больш за 20 гарадоў. Выдатнае месца для фота і разважанняў аб тым, як цесна звязаны розныя куткі свету. А прямо тут знаходзіцца нулявы кіламетр. Адсюль пачынаюцца ўсе дарогі Гомеля, а самае прыгожае з іх вядзе проста туды. Гомельскі палацава-паркавы ансамбль – гэта абсалютны дыямент. Гэта адзін з найпрыгажэйшых паркаў у сучаснай Беларусі, дзе на плошчы 18 гектараў расце 84 віды дрэў. Парк тут гэта проста асобны від мастацтва. Вялізны, дагледжаны, з цяністымі алеямі, векавымі дубамі і хвоямі. Гуляць тут адно задавальненне. А яшчэ па парку бегаюць вавёрачкі. Такія мілыя і зусім не баяцца людзей. Так што бярыце з сабой арэшкі. Ой, мой хороший.
Девочка, семечки мои хорошие. Красавица. Маленькая. Котенок такой. А яшчэ тут ёсць лебядзіная сажалка. Ну, лебедзі яны і ў Афрыцы лебедзі. Грацыёзныя, важныя, плаваюць сабе, як каралі вадаёма. На детской площадке мы делаем плановую остановку. Желающие выйти, пожалуйста. Если кто желает выйти там на площадке, поиграть. На детской площадке Лена выходит. Тэрыторыя парка проста неабсяжная, а час, як заўсёды, падціскае. І ведаеце, што мы прыдумалі? Вырашылі злавіць настальгію за хвост. Заскочылі ў той самы прагулачны паравозік з дзяцінства, каб з ветрыкам даследаваць усе галоўныя алеі і нічога не ўпусціць. Гэты каларытны павільён хавае дзіўны гістарычны факт. У 1840-х гадах тут на ўсю моц кіпела праца. І рабілі тут цукар. Так, першапачаткова гэта быў адзін з галоўных карпусоў цукровага завода князя Івана Паскевіча. Пазней вытворчасць перанеслі і ў 1877 годзе яго сын Фёдор Паскевіч распарадзіўся пераабсталяваць індустрыяльны будынак у раскошную аранжарэю. Звернеце ўвагу на ўнутраннія сцены. Яны спецыяльна выкладзены прыроднымі мінераламі. Гэта рабілася для таго, каб лазаючыя расліны чапляліся за іх і стваралі суцэльны жывы зялёны дыван. Дарэчы, на ўваходзе ў зімовы сад стаіць ветлівы ліхтар-джэнтльмен. Ціснеш яму руку, ён загараецца і элегантна прыўздымае капялюш у знак прывітання. А зараз падрыхтуемся да магутнага кардыё. Побач з садам знаходзіцца 40-метровая цагляная вежа з назіральнай пляцоўкай. Першапачаткова гэта была звычайная выцяжная труба цукровага завода, якую ў 1880-х гадах умацавалі, увянчалі шпілем і ператварылі ў паркавы аб'ект. Прыкладна гадзіна ў чарзе і мы адпраўляемся на аўтэнтычныя шрубавыя ўсходы на 204 прыступкі. Двесце прыступак ззаду, але від на раку і горад з вышыні птушынага палёту таго варты. Дыханне перахапляе, увесь Гомель як на далоні, рака Сош, бясконцая зеляніна парка, масты і гарадскія дахі. Адсюль атрымліваюцца ідэальныя панарамныя кадры. Кошт пытання: уваходны білет на вежу каштуе 7 беларускіх рублёў. А калі хочаце разгледзець супрацьлеглы бераг у дэталях, бярыце білет са стацыянарным біноклем за 10 рублёў. Маленькі лайфхак. Калі плануеце маштабны здымачны дзень, бярыце адразу адзіны білет за 20 рублёў. Уключае палац, вежу і зімовы сад. Зэканоміце на пару кубкаў добрай кавы. Clap, clap. Whoop, whoop, whoop. Месца, дзе гісторыя горада літаральна спускаецца да вады. Менавіта так сустракае гасцей набярэжная ракі Сош, адна з галоўных візітных картак горада. Яна арганічна ўпісана ў гістарычны цэнтр і прымыкае да знакамітага палацава-паркавага комплексу.
ствараючы адзіную прастору прыроды, архітэктуры і гісторыі. Сёння набярэжная цягнецца прыкладна на 2,5 кіламетра ўздоўж правага берага Сожа. Адсюль адкрываюцца шырокія віды на раку, а сама шпацырная зона даўно стала любімым месцам адпачынку гараджан і турыстаў. Знаёмцеся, гэта лодачнік, зборная выява першага гамельчаніна, які прыплыў сюды па рацэ. А побач з ім галоўны сімвал горада рысь, які намаляваны на гербе і флаге горада. Цікава, што тэрыторыя ўздоўж набярэжнай мае вялізную гістарычную каштоўнасць. Археолагі выявілі тут сляды розных эпох, ад верхняга палеаліту да старажытнага гомія, які лічыцца папярэднікам сучаснага горада. Пешаходны мост праз Сож – вядомы сімвал набярэжнай. Даўжыня моста складае больш за 240 метраў, ён злучае палацавы парк з зарэчнай зонай, дзе размешчаны пляжы. З верхняй кропкі аркі адкрываецца маштабная панарама на раку і зеляніну. Гэта лепшы ракурс для панарамнай здымкі і закатных таймлапсаў. Кто на прогулку, проходите на теплоход, будем отходить. З 2007 года набярэжная афіцыйна ўваходзіць у склад гомельскага палацава-паркавага ансамбля. Дзякуючы чаму шпацыр па беразе Сожа становіцца сапраўдным падарожжам праз стагоддзі. Але сам палац мы паглядзім ужо заўтра. Ну что, день третий. Едем на бювет Никиты... Как он? Никита? Никиты Исповедника. Да. Утро начинается не с кофе, а с окунания. Через 100 метров поверните налево. Да. Поехали. Суд еще просто. Раніца трэцяга дня. Едзем да бювета Мікіты вызнаўцы пад Гомелем. У надзеі на купель, класныя кадры і акунанні. Рэальнасць, квітнеючая сажалка замест купелі, не акунуцца, ні зняць. Згортваем планы. На зваротнай дарозе прыпынак ДАІ. Папярэджанне за тэхагляд, усё без штрафаў, але з доляй адрэналіну. Вяртаемся на здымную кватэру і збіраем рэчы. Да. Смотри. Контролер, кыш. Контролер, кыш, кыш, отсюда кыш. Так, ну вот такая у нас была комната. Ленка убрала. Вешалочка, столик. И там кухня. За жыллё за 2 дні мы падалі 170 беларускіх рублёў. Туалет, конечно, маленький, но тут одна эта душевая кабина занимает полтуалета. Унитаз стоит вот так вот, нормально не сесть. Так, я Только посмотрела, родину всю убрала. в бок. Так, все, ладно. А зараз прыгатуйцеся пагрузіцца
у атмасферу імперскай роскашы, таямніц мінулага і дзіўнай прыгажосці, якая не заступае еўрапейскім рэзідэнцыям манархаў. Гісторыя гэтага месца гучыць як захапляльны раман. У канцы 18 стагоддзя, пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай, Кацярына II падарыла гомельскае стараства свайму фаварыту палкаводцу Пятру Румянцеву. Менавіта ён заклаў аснову гэтага цудоўнага комплексу, выбраўшы для яго ідэальнае месца з панарамным відам на раку. Пасля смерці Румянцева палац атрымаў у спадчыну яго сын, вядомы дыпламат, дзяржаўны дзеяч і мецэнат Мікалай Румянцев. Пазней, у 19 стагоддзі, палац перайшоў у валоданне іншага славутага палкаводца, фельдмаршала Івана Паскевіча. Ён і яго нашчадкі ператварылі сядзібу ў сапраўдны музей скарбаў, творамі мастацтва, антыкварыятам і рэдкімі калекцыямі. Абрысы гэтага палаца вы, напэўна, бачылі, бо менавіта ён намаляваны на 20-рублёвай беларускай банкноце. З першага погляду палац дзівіць сваёй вытанчанасцю. Гэта бездакорны ўзор класіцызму і паладыянскай архітэктуры на тэрыторыі Беларусі. Цэнтральная частка будынка – гэта купальны павільён, які нібы парыць над магутным порцікам з карынфскімі калонамі. Ад яго разыходзяцца галерэі, якія вядуць да бакавых флігеляў. Фасады упрыгожаны вытанчанай ляпнінай, а ў сонечны дзень святло гуляе па калонах, ствараючы адчуванне лёгкасці і велічы. Пераступаючы парог палаца, вы літаральна робіце крок назад у часе. Калонная зала, грандыёзная двухсветная прастора пад вялізным купалам, сэрца і кампазіцыйны цэнтр усяго палаца. Тут праходзілі балы, прыёмы і сустрэчы высокіх гасцей. Чырвоная гасцёўня. Пакой аформлены ў глыбокіх высакародных лалавых танах, які славіцца сваёй неверагоднай акустыкай. Гэта было любімае месца апошняй гаспадыні сядзібы, княгіні Ірыны Паскевіч. Сёння тут узноўлена утульная атмасфера свецкага салона з сапраўднымі партрэтамі уладальнікаў і членаў імператарскай сям'і Раманавых, якія не раз гасцявалі ў Гомелі. Зала урачыстых прыёмаў, белая гасцёўня і іншыя памяшканні з аднаўлёнымі інтэр'ерамі 18-19 стагоддзяў, хупавая ляпніна, крыштальныя люстры, пазалочаныя дэталі, старадаўняя мэбля, карціны і прадметы дваранскага побыту. Кожная зала мае свой характар, ад урачыстых прыёмных пакояў да больш утульных гасцінных. Сёння многія памяшканні не проста ўзнаўляюць атмасферу дваранскай сядзібы, але і служаць музейнымі экспазіцыямі, дзе можна ўбачыць сапраўдныя творы мастацтва, калекцыі фарфору, зброі і прадметы, якія належалі эпосе Румянцевых і Паскевічаў. Палац прыгожы звонку, але яго сапраўдная магія раскрываецца менавіта ўнутры. У залах, дзе калісьці гучала музыка баляў, і вырашаліся лёсы цэлага рэгіёну. Петрапаўлаўскі сабор па праве лічыцца адным з галоўных упрыгожванняў палацава-паркавага ансамбля. А ў 2024 годзе гэты выдатны помнік архітэктуры адзначыў сваё 200-годдзе. Ініцыятыва ўзвядзення храма належала графу Мікалаю Румянцеву, які ўклаў у гэты праект шмат сіл і сродкаў. У 1809 годзе пачалося будаўніцтва, і толькі ў 1824 сабор быў урачыста асвячоны і адкрыты для прыхаджан. Граф Румянцев прымаў у лёсе храма самы жывы ўдзел, асабіста дастаўляючы з Пецярбурга рэдкія абразы і богаслужэбныя кнігі. Галоўнай святыняй тады былі часціцы мошчаў свяціцеля Мікалая. Паводле завяшчання, заснавальнік сабора быў пахаваны ў яго левым прыдзеле.
Сабор узведзены ў строгіх традыцыях класіцызму, для якога характэрны вывераныя прапорцыі, магутныя калоны дарыйскага ордэра і высакародная прастата без лішніх дэталяў. У падмурку храм выкананы ў форме крыжа, а яго вышыня дасягае 25 метраў. У 19 стагоддзі пры сям'і Паскевічаў сабор захоўвалі і песцілі, але ў савецкі час яго зачынілі, знялі купалы і ператварылі ў антырэлігійны музей. Падчас вайны службы часова аднавілі, але з 1960 года сабор на 30 гадоў стаў планетарыем. Пазней вернікі вярнулі касцёл. Сёння Петрапаўлаўскі сабор адрэстаўраваны і з'яўляецца галоўным духоўным цэнтрам горада. Побач з саборам знаходзіцца невялікая капліца, фамільны магільны склеп князёў Паскевічаў. Тут пахаваны 8 прадстаўнікоў роду. Капліца выглядае яркай і прыбранай. Сам магільны склеп непасрэдна знаходзіцца пад зямлёй. Квадратная вежа капліцы накрыта шатром, упрыгожана скульптурнымі какошнікамі, разеткамі, карнізнымі паясамі і увенчана залатымі цыбулінкамі купалоў. Падземная ж частка уяўляе сабой скляпяністы тунэль даўжынёй 32 метры, абліцаваны колтым каменем. А калі вы шукаеце сапраўдную архітэктурную экзотыку, узгляніце на гэтую футурыстычную лятаючую талерку. Гэта гомельскі цырк. Яго пабудавалі яшчэ ў 1972 годзе, але дызайн апярэдзіў час на дзесяцігоддзі. Футурыстычная чара, велізарныя вокны-вітражы, увечар, калі ўключаецца падсвятленне, рэальна здаецца, што будынак зараз адарвецца ад зямлі і паляціць у стратасферу. А яшчэ тут стаіць помнік легендарнаму клоуну Карандашу і яго сабаку Кляксе. Кажуць, калі пацерці вялікі палец, будзе шчасце і фінансавы дастатак. Правяраем. І не забудзьце паставіць лайк гэтаму відэа. Карандаш гэта ўжо зрабіў. Лайк, подписка. А зараз мы тэлепартуемся на вуліцу Пушкіна. Скідаем абароты, таму што тут пачынаецца сапраўдная вулічная магія. Гомельскі тэатр ляляк. Каля ўвахода ў тэатр нас сустракае цэлая скульптурная трупа. Бронзавыя героі казкі пра Бураціна. І адразу развеем міф. Тэатр ляляк гэта не толькі для дзяцей. Сёння тут ставяць яркія і глыбокія спектаклі, цікавыя глядачам любога ўзросту. А нават, калі на прадстаўленне вы не ідзеце, пляцоўка перад тэатрам – выдатная фотазона, напоўненая утульнасцю, атмасферай казкі і прыемнай настальгіяй. Фух, ну што, сябры, вось і падышло да канца наша насычанае вандраванне па гомельскай зямлі. І гэты маршрут атрымаўся надзіва кантрасным і душэўным. З аднаго боку звонкая цішыня вёскі чорная, тамака ў святых крыніц час быццам замірае, а крышталёвая вада літаральна змывае ўсю стомленасць. А з іншага боку раскошны велічны Гомель. Мы з Аленай засталіся пад вялізным уражаннем ад маштабаў палаца і неверагоднай атмасферы старага парка. Вялікі дзякуй, што падзялілі гэтыя эмоцыі з намі. Абавязкова пішыце ў каментарах, што вам спадабалася больш: супакаенне вясковых крыніц ці палацавая раскоша Гомеля. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал, каб не пропустить наши наступные поездки. Подорожничайте, открывайте новое и до сустрэчы у наступных роликах. Пакуль!